чаму патрэбна Коордынацыйная рада? Ну як гэта я змагу прамовіць? Ну неяк так сорамна, неёмка, ну што тут галасуйце за нас, да? А ведаеце чаму? Таму што мы не маем досведу удзелу ў дэмакратычных выбарах. Лукашенко баіцца Коордынацыйнай рады. Мы бачылі з вами, нічога не павінна вырашацца за нас без нас. А што зроблена? Бо можна расказваць там, як на выбарах, як кажуць заўсёды, што ж вы будзеце рабіць, а што ж вы дасягнеце. Пра гэта таксама будзе мова. Мы тыя, хто робіць кожнага дня, стараецца рабіць наколькі максімум магчыма, панад фізічнымі магчымасцямі вельмі часта. І тут не пытанне пахваліцца, расказаць, як нам цяжка. Цяжка перадусім нашай бацькаўшчыне, цяжка перадусім тым палітзняволеным, якія знаходзяцца там. Яны за нас змагаюцца, а мы павінны рабіць і робім тое, што можам і панад тут, на жаль, сёння за мяжой. Ну вось некалькі проста прыкладаў. Гэта і 6 ордэраў на арышт, якія былі выдадзены прадстаўнікам рэжыму Лукашенка, у тым ліку дырэктарам Акрэсціна і Жодзіна. Гэта тыя две катоўні, якія існуюць на нашай Беларусі, і мы гэта зрабілі. Гэта спісак больш чым 500 асобаў, якія трапілі ў санкцыйныя спісы Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі, Канады, Великабрытаніі і іншыя нацыянальныя спісы. Гэта сектаральныя санкцыі, санкцыі ў адносінах да прадпрыемстваў ваенна-прамысловага комплексу Беларусі, які дапамагае Расіі працягваць вайну. Гэта прызнанне КДБ і Губазіка тэрарыстычнымі арганізацыямі, рашэннямі Сената Чэхіі і Сейма Літвы. Гэта стварэнне музея вольнай Беларусі у Варшаве. Гэта шмат канкрэтных справаў, праблемаў, якія тычацца беларусаў. Я ўзгадую вось на мінулым тыдні. Гэта проста адзін з прыкладаў такіх. Шмат нам напісала грамадзянка Беларусі з Швейцарыі, з якой мы дапамагалі на працягу паўгода, каб яна легалізавала свой статус у Швейцарыі. І з вялікай удзячнасцю дзякую вам, Павел Павлович, вашай камандзе за тое, што атрымалася. Яна легалізавалася у Швейцарыі. Гэта больш за 100 асобаў, якіх мы эвакуавалі з Беларусі разам з асацыяцыяй даволі. Гэта таксама сем'і нашых добраахвотнікаў, якім мы дапамагалі. Гэта джип, які мы купілі, гэта дрон, які мы купілі, гэта больш за 40 тысяч еўра, які мы назбіралі і перадалі на дапамогу нашым добраахвотнікам. Гэта таксама зборы ў падтрымку нашых палітзняволеных, якія знаходзяцца ў турмах. Так што гэта вось нават падыходзілі сёння, рабілі здымак каля скверу вольнай Беларусі. Это было падчас перапіскі ў твітары з прэзідэнтам горада Трускаляскім, калі ён сказаў, што ў Беластоку з'явіцца вуліца, прымеркаваная да барацьбы украінскага народу за сваю свабоду. Я напісаў яму твіт, рэтвіт зрабіў, так, а Беларусь? Я падтрымліваю, зразумела, Украіну, а Беларусь? І мы дамовіліся праз твіты, што будзе і вуліца Беларусі. Доўга гэта было, вы ведаеце, можа, тут гэтую гісторыю, але атрымалася, і сквер вольнай Беларусі, там, дзе месціцца генеральнае консульства, з'явіўся. Так што гэта ад канкрэтных праблемаў канкрэтных людзей да прызнання тэрарыстычнымі арганізацыямі КДБ, ордэраў на арышт. Дарэчы, тут таксама варта ўзгадаць. Две камунікацыі ў міжнародны крымінальны суд. Здаецца, ну што такое камунікацыя? Вось камунікацыя, неяк такое слово дзіўнае, да? Ну так гэта называецца з пункту гледжання міжнароднага права. Гэта такія дакументы падрыхтаваныя, прааналізаваныя, сабраныя факты, доказы, прававы аналіз і пазней прапанова, якім чынам гэта з пункту гледжання міжнароднага права можна выкарыстаць, каб выдаць ордэр на арышт Лукашэнкі. Гэта асобная справаздача па сітуацыі ў Беларусі. Это злачынствы супраць чалавечнасці і зафіксаваны факт больш за 136 тысяч ахвяраў злачынстваў супраць чалавечнасці. На жаль, і мы з вами тут, хто знаходзіцца, з'яўляемся такімі ахвярамі, бо гэта і ў кантэксце дэпартацыі з тэрыторыі Беларусі, бо нас вымусілі пакінуць Беларусь, стварылі такія умовы неспрыяльныя для нашага жыцця, што мы выязджаем за межы Беларусі, і гэта з'яўляецца з пункту гледжання міжнароднага права па ацэнкі нашых юрыстаў дэпартацыя. І гэта шмат перамоваў, шмат прэзентацый. Менавіта вось па ўсіх гэтых кейсах у рамках міжнароднага крымінальнага суду, які мы дабіваемся, каб быў выдадзены ордэр Лукашэнкі, гэта 2 накірунка, увогуле іх 5. Мы вядзем кожны дзень камунікацыю. Гадзіну таму назад уже была перапіска па гэтаму пытанню. Гадзіну таму назад, калі я шоў па вуліцы Беластока, я падпісваў ліст, ну дзякуючы ёсць інтэрнэт-тэхналогіі, намесніку міністра Польшы, які адказвае за пытанні сям'і і пенсій,
з улікам нашай дамоўленасці з міністрам сям'і Польшы, каб вырашыць праблему пенсій для беларусаў, якія атрымалі міжнародную абарону тут у Польшы. Гэта і адказ, можа, вы чыталі ў нашых соцсетках, кіраўніка ведомства па справах замежнікаў, калі мы прачыталі ў інтэрнэце, што створана дадатак у тэлефоне мабільны, які будзе выкарыстоўваць некалькі моваў. Зразумела, польскую, англійскую, рускую, украінскую. А вось беларусы, якія тут просяць аб статус міжнароднай абароны, беларускай мовы карыстацца не могуць. Я напісаў яму ліст і атрымаў адказ, што так ён даў даручэнне распрацаваць дадаткова беларускую мову, унесці ў гэты дадатак мабільны дадатак у тэлефон. Так што розныя справы. Тут не пытанне хваліцца. Я хочу просто сказаць, што мы ідзем на выбары ў Координацыйны савет, каб просто працягваць працаваць. Як працавалі, так і будзем працаваць. Нам важна, каб наш голас быў больш моцным, каб быў грамчэй, каб нас улічвалі, нашы падыходы, думкі, што важна зрабіць у інтарэсах краіны і беларускага народа. Чаму патрэбна Координацыйная рада? Ну, уявіце сабе, няма інстытутаў, няма прэзідэнта-элект, няма аб'яднанага пераходнага кабінета, няма Координацыйнай рады, ёсць нейкія грамадскія арганізацыі з павагай да іх, палітычныя партыі з павагай да іх, незалежныя СМІ, але мы ўсе такія, як палякі кажуць, распрашоныя, да? Нас шмат. І партнёры не ведаюць, з кім гаварыць. І хто ўсё ж такі прадстаўляе гэтую пазіцыю беларускага грамадства. І тады я запэўню вас уже з свайго досведу дыпламатычнага, гэта выгадна Лукашэнкі. Калі мы просто не пойдзем галасаваць, мы не абярэм, мы аддадзім яму свае галасы. Ён будзе карыстацца зноў жа такі нашымі галасамі і будзе наладжваць камунікацыю з захадам і будзе старацца перагарнуць старонку, каб забыліся за тое, што ён зрабіў, што ён даваў загады забіваць беларусаў, катаваць у турмах беларусаў і працягвае гэта рабіць. Это ж яго інтарэс. За злачынствы звязаныя з агрэсіяй, і гэта яго інтарэс. Дарэчы, тут таксама ёсць зрухі, бо ў рамках Савета Еўропы ўжо працуюць над стварэннем, падпісаннем пагаднення аб стварэнні спецыяльнага трыбунала адказнасці па факту агрэсіі. Лукашэнкі тут не ўдасца выкруціцца. Ну не ўдасца. Ён прадставіў тэрыторыю Беларусі, і гэта ўжо з'яўляецца юрыдычнай падставай, каб за гэта яго пакараць. Так што не будзе Координацыйнай рады, не будзе нашага голаса, не будуць нас слухаць і будуць вырашаць наш лёс за нас. Таму нічога не павінна вырашацца за нас без нас. І таму мы ідзем на выбары ў Координацыйную раду. Самае складанае, я сёння сказаў на радыёрацыі, было для мяне сказаць гэтыя словы. Галасуйце за каманду Павела Тушка, рух за свабоду, наш нумар 9. Я вось калі сидзеў у офісе у Варшаве, думаю, ну як гэта я змагу прамовіць? Ну неяк так сорамна, неёмка, ну што тут галасуйце за нас, да? А ведаеце чаму? Таму што мы не маем досведу удзелу ў дэмакратычных выбарах. Ну тут же нормально, вы ж жылі тут і бачылі, як шла кампанія, вы зараз ідзе ў еўрапейскі парламент, як шла кампанія ў мясцовыя выбары, у выбары ў парламент польскі. Яны ж агітуюць за сабе, правильно? І гэта нормально, яны да гэтага прывыклі. Мы не. І вось сапраўды, нават калі я нават прамовіў гэта слово, унутрана так штосьці так, ну неяк гэта неправільна, што я так прашу за сябе, за нас, за нашу каманду прагаласаваць. Але я, можа, паспрабую сказаць, просто прагаласуйце. Бо чым больш прагаласуе беларусаў, тым мацней будзе Координацыйная рада, тым мацней будзе гэты інстытут, тым больш мы будзем мець ўплыву. Неважна, будзе ў Координацыйнай радзе ў будучай Латушка ці мой калега з Міністэрства замежных спраў Владимир Остапенко, дасведчаны дыпламат, амбасадар, былы намеснік міністра замежных спраў, ці Ігор Сігаў, вось тут вядомы беларускі актор. Да. А калі не будзе, але інстытут будзе. Дзякую. Інстытут будзе, гэта самае галоўнае, правда? І пазней могуць абірацца, пераабірацца, галоўнае, каб гэты інстытут быў захаваны. І прыйдзе той час, калі нам трэба будзе весці перамовы за круглым сталом. Гэта мае гісторыю і Польша. І вось у гэты момант хто сядзе за гэты круглы стол? Зразумела, ты, хто выйдзе з турмаў, лідары, якія сядзяць у турмах. І гэта не паддаецца ніякай дыскусіі, абмеркавань, але таксама і абраныя прадстаўнікі. І будзе сядзець, я кажу, умоўны Гайдукевіч, умоўны. Яго не абіралі, яго прызначылі. Я разумею, што ён зараз мне можа ў адказ нагаварыць там з 3 кораба. А гэта так. Вас не абіралі, ці цябе не абіралі. Вас прызначылі ў гэты парламент.
А нас абралі, і вось гэтым будзе розніца, гэтым будзе прынцыповая розніца. І тут падчас гэтых перамоваў я думаю, што наш голас таксама будзе важным. Лукашенко баіцца Коордынацыйнай рады. Мы бачылі з вами, што на ўсебеларускім народным сходзе ён сказаў, што яны там сабе прыдумалі. Выбары. І вось гэта слово галоўнае. Выбары. Ён прызначае, ён мянуе канкрэтныя асобы, а мы выбіраем, абіраем. І гэта розніца. Пакуль ёсць альтэрнатыва, значыцца, яго гэта будзе турбаваць. Ён на гэта будзе рэагаваць. Не будзе альтэрнатывы. Ну ўсё, ён перамог. Нам трэба ствараць дуалізм улады, нам трэба мець альтэрнатыву, бо гэта з'яўляецца асноўным базавым пунктам для зменаў. Вось так на пачатку, але я хацеў бы, каб тут адзін штосьці коаліцыя не...